Было вельмі нечакана на Вялікдзень атрымаць фарбаванае яйка. Супер! Это у Мазыры было уже. У Мазыры, ну, такое, традыцыйнае, цыбуляй пафарбаванае. Ну, гэта правда чалавечы фактор, потому что як бы яйка і яйка, а пафарбаваць... Ну, это тады ўвогуле мы здзіўляліся, і толькі гэтыя вочы адкрывалі, калі сядзелі ўжо так, ну, там тэлевізор глядзелі, дагэтуль называецца ленкомната чамусьці. І прыходзіць адзін з кіраўнікоў зонаўскіх, намеснік, і ва ўсю глотку нам говорит: «Христос воскрес!» Мы так поглядели, ну, подполковник, погоны. 10-му профулику экстремистам у царкву нельга. Заборонено. Ага. В Мазырі. Мазыры, да ўсюды. І ў шклове на агульным рэжыме было тое самае. Дагэтуль ранейшымі гадамі яшчэ можна было. В прынцыпе, потым абмежаванне ўводзілі, і можна было, хто там вялікі вернік, схадзіць літаратуру ўзяць адтуль. Цяпер ужо забаранілі літаратуру.